Валянцін Лукша «Дубок і гриб». Да пня дубовага трухлявы грыб прыліп, а побач па зямлі расточак пусціў дубочак. Тут грыб трухля яму і кажа: «Мяне б хаця уважыў, павагі б хоць крыху зялёны меў, ледзь-ледзь на галаву не сеў. Мог месца выбраць для сябе далей, там, дзе вальней. А ты жыві», дубок яму ў адказ. «Тут хопіць сонца яснага для нас». Зноў неўзабаве грыб бухціць з травы: «Ох, не трымаць мне болей галавы, яна цяжка долу нахіляе, бо цэлы дзень мяне ад сонца твой хавае цень». «А ты не плач», дубок яму ў адказ. «Тут хопіць сонца яснага для нас». І адхінуўся ён памалу ў бок, і сонца ўпала на стары пянёк. А грыб, паешчыўшы крыху, рассыпаўся ў драбнюткую труху. Нияна Загорэўская «Веснавыя клопаты». На старое гняздо прыляцеў бусел, радасна агледзеў наваколле і пачаў рыхтаваць гняздо да прылёту бусліхі. Колькі важнасці ў вясновых клопатах птушкі! Рамантуе гняздо, выкідвае смецце і ляціць на поплаў збіраць новы будаўнічы матэрыял. Прынясе галінку ў дзюбе, прымацуе і зноў спяшаецца па новае голле. Дзед Яўхім назірае за буслам. Бач, птушка тамілася ў пералёце, а не лянуецца ладзіць гняздо, кажа стары малому Рыгорку. Стараецца, гняздзечка як новае будзе. Вот парадуецца бусліха. Малы слухае пахвалу буслу і пачынае прыбіраць у двары галінкі. І мама наша парадуецца, што ў двары чысценька. Смяецца Рыгорка, цешыцца стары, а бусел на гняздзе радасна клякоча. Бусліха прыляцела.